На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас сёння 23 мая. Спынімся на найбольш цікавых імпрэзах і мерапрыемствах гэтай каляндарнай даты. Месяц таму ў галерэі «Лабірынт» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі адкрылася кніжна-ілюстрацыйная выстава «30 гадоў Беларускаму фонду культуры». Юбілейная экспазіцыя адлюстроўвае выдавецкую дзейнасць Беларускага фонда культуры і складаецца з 6 раздзелаў. У іх прадстаўлены перыядычныя выданні фонда, мастацкія краязнаўчыя, біяграфічныя, літаратурныя выданні і іншыя унікальныя дакументы з фондаў Нацыянальнага архіва Беларусі. Многія выданні былі адзначаны вышэйшай узнагародай нацыянальнага конкурсу мастацтва кнігі. У прыватнасці «Пан Тадэвуш», «Евгений Онегин», «Новая зямля», шматтомныя выданні вершаў Максіма Богдановича і ілюстрацыі да іх. Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр парадуе сёння ўвечары аперэтаю. Маляўнічы, дынамічны, жыццясцвярджальны спектакль «Баль у Савоі» насычаны яскравымі мелодыямі, энергічнымі танцавальнымі рытмамі, мноствам забаўных сітуацый. Як і належыць аперэце, чароўныя жанчыны і эфектныя мужчыны разыграюць перад гледачом яшчэ адну гісторыю кахання. Героі распавядуць пра свае пачуцці, надзеі, мары, а таксама пра тое, на што яны гатовыя пайсці дзеля сваіх каханых. На пачатку чэрвеня Маладзейчына на некалькі дзён стане культурнай сталіцай. Тут пройдзе 17-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі. На ім мы вельмі спадзяемся ўбачыць кожнага з вас, бо мы там дакладна будзем. Тэлеканал «Беларусь-3» і праграма «Калейдаскоп» будзе пільна сачыць за падзеямі і прадставіць вам самую поўную справаздачу. Каб заахвоціць, праанансуем самыя адметныя мерапрыемствы. Так, 2 чэрвеня на сцэне канцэртнай залы гарадскога палаца культуры Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы пакажа спектакль легенду беларускага тэатра «Паўлінку». Прыходзьце на пастаноўку, каб спрычыніцца да ўзору нацыянальнай культуры. Сурганова і аркестр зладзіць вялікі акустычны канцэрт у Мінску. Кумір эстэтаў і хэдлайнер рок-фэстаў прадстаўляе неўласцівую імпрэзу ў акустыцы. Упершыню праграма была прэзентаваная ў красавіку мінулага года і выклікала ажыятаж. Вельмі розныя па настроі і манеры падачы песні загучалі як сапраўднае адкрыццё, знайшлі водгук у сэрцах слухачоў, кранаючы іх за жывое. Канцэрты «Анплагд» вылучаюцца асаблівай інтымнасцю. У гэтым вы зможаце пераканацца сёння ўвечары. А зараз анонс таго, што варта паглядзець у нашым эфіры. Заўтра зранку мы пачнем паказ стужкі кінастудыі «Беларусьфільм» «Пакуль мы жывыя». Кінааповесць рэжысёра Сергея Сычова расказвае пра пераломны для краіны перыяд, перабудову, развал Саюза, станаўленне суверэннай Беларусі. На фоне гэтых падзей і разгортваецца гісторыя кахання паміж галоўнымі героямі. Што паўстане на шляху закаханых? Ці вытрымае іх пачуццё ўсе выпрабаванні? Глядзіце двухсерыйную кінааповесць заўтра ў 10:15 на тэлеканале «Беларусь-3». Для тых, хто прапусціць кінапаказ, паўтор фільма «Пакуль мы жывыя» ў 12 гадзін 50 хвілін. Оля Богуш – отличница, начитанная девочка из культурной семьи. У нее крепкие интеллигентские корни, сказала бы я образно. Как говорится, здоровые корни, здоровое деревце. Мама и папа родились и выросли в одной деревне, поэтому я считаю свое происхождение крестьянским. Усім, хто гэтым вечарам апынецца ў Віцебску, раім завітаць у філармонію. Там сёння вас чакае класіка «Віва». Менавіта так называецца канцэртная праграма, якая ўключае ў сябе папулярныя творы кампазітараў 18-20 стагоддзяў – Баха, Бетховена, Сен-Санса, Рахманінава і іншых. Жывая класіка прагучыць у выкананні вядучага саліста-інструменталіста першай скрыпкі сімфанічнага аркестра Віцебскай філармоніі Владзіслава Міцэнкі. Да замежных навінаў. Адзін з музеяў Лос-Анджелеса больш нагадвае казачны свет. Казачны і смачны. Называецца ён музей Марозіва. Тут рай не толькі для аматараў салодкага, але і для заўзятараў рабіць фота для соцсетак. Каб удосталь нацешыцца ўсімі заламі музея, патрэбна не адна гадзіна. Вось чакаюць і 10 000 падвешаных да столі бананаў, і самыя розныя смачныя арэлі, і басейн з імітацыяй кандытарскай абсыпкі. Гэта незвычайны музей. Тут не проста ходзіш і глядзіш на інсталяцыі, а спрабуеш шмат усяго на густ. Але гэта таксама зносіны. Людзі дзеляцца гэтым у Інстаграм і Снапчат, тысячы здымкаў, і накіроўваюць вас тут такія хлопцы, як я, акцёры. Цікавяцца вашым любімым смакам, распавядаюць вам гістарычныя або проста пацешныя факты.
Вядома ж, у музеі можна пакаштаваць і цяперашняе марожанае і іншыя прысмакі самых розных відаў. Гэты музей мабільны. У Лос-Анджелесе ён да ліпеня. Потым адправіцца ў які-небудзь іншы горад США. Уваход $29. Цягам 2 дзён Брэст прымае удзельнікаў другога міжнароднага фестывалю майстроў мастацтваў «Стракаты тюльпан». На сцэне тэатра драмы выступяць музыкі з Грузіі, Расіі, Польшчы і Беларусі у суправаджэнні тэатральнага сімфанічнага аркестра і дзяржаўнага камернага аркестра Беларусі. Фестывальную афішу упрыгожваюць імёны спевакоў Александра Трофімова, Санкт-Петербург, і Катажыны Мацкевіч, Вроцлаў. Апроч класічных твораў на «Стракатым тюльпане» прагучаць аўтарскія кампазіцыі і джазавыя імправізацыі ў выкананні трыа з Варшавы. Гэтым разам пад пільны погляд тэлевядучай Наталлі Бібікавай падпадае спектакль Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Выкраданне Еўропы» альбо тэатр Уршулі Радзівіл. Даведацца, як атрымалася ў аўтараў спалучыць у адной пастаноўцы 3 жанры – балет, камедыю і оперу, віртуальна перанесціся ў Нясвіжскі палац 18 стагоддзя, дзе наталіцца танцамі, спевамі, смешнымі гісторыямі. Усё гэта стане магчымым заўтра ў 19:50, дзякуючы чарговаму выпуску праграмы «Тэатр у дэталях» на тэлеканале «Беларусь-3». Сидеть. Аттитюды, пожалуйста. Почти арабески, девочки. Поза. Напрыканцы красавіка ў гасцёўні Владзіслава Галубка адкрылася выстава міфічных аўтарскіх лялек «Спеў паўночных багоў». Тэма праекта заснаваная на скандынаўскіх сагах, славянскіх паданнях, міфах і казках. Пры адлюстраванні багоў і герояў славянскага пантэону мастакі-лялечнікі надаюць асаблівую ўвагу дакладнасці дэталяў. Творы, прадстаўленыя на выставе, маюць арыгінальны і унікальны стыль. Наведвальнікаў чакае шэраг прэм'ерных работ, злучаных тэмай легенды, чараўніцтва і містыкі, а таксама цыкл лекцый па славянскай міфалогіі беларускага аўтара Александра Аніскаўца. Хочаце ўбачыць на ўласныя вочы Велеса, Перуна ці Ладу, абавязкова наведайце выставу да пачатку чэрвеня. Прэм'ерай оперы «Вяселле Фігаро» распачаў летась новы сезон Нацыянальны дзяржаўны вялікі тэатр оперы і балета. І гэтым жа вечарам запрашаем на спектакль, які можна лічыць оперным хітоў усіх аматараў сімбіёзу творчасці Моцарта і Бомарше. Новая пастаноўка – гэта лібрэта Лоренца да Панте ў рускім перакладзе Чайкоўскага і Паўлавай. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. На адзін дзень Рэспубліканскі цэнтр нацыянальных культур акунуўся ва ўкраінскія спевы, танцы і мову. Нагодай для мульцікультурнага свята стаў мастацкі калектыў, лаўрэат песеннага конкурсу «Салавейкі Украіны» пад кіраўніцтвам народнага артыста Мар'яна Гадзенкі. Тэлевізійны дзіцячы фестываль пры падтрымцы прэзідэнцкага фонду Леаніда Кучмы адкрывае зорак у галінах эстраднай, аўтарскай і народнай песні. Гадзенка таксама з'яўляецца заснавальнікам міжнароднага песеннага фестывалю «Доля», які ладзіцца ў Кіеве з 1992 года. Мар'ян падкрэслівае, што на ўсіх гэтых музычных пляцоўках чакаюць і беларускіх спевакоў. У Мінску артысты выканалі для ўкраінскай дыяспары і наведвальнікаў цэнтра свае каронныя песні і фальклорныя кампазіцыі. Ой, очі, дівочі, де ви навчились зводить людей? Выпадкова атрымалася, што канцэрт прыйшоўся на дзень украінскай вышыванкі, які падтрымалі і самі выступоўцы, і слухачы. Музыканты кажуць, што па дарозе на балтыйскія гастролі не маглі не выступіць для беларусаў. Объединяет все-таки любую человеческую судьбу, что песня. И прозвучит ли она на белорусском, Хасив Яковнюшину, чи українською, червона то любов, а чорна то журба. Мы єдині. Нездарма кажуць, што музыка не мае межаў і сцірае ўсе ўмоўнасці. У артыстаў атрымалася сапраўднае свята двух блізкіх культур.
Сёння ўсіх нас чакае непараўнальнае відовішча, сапраўдная музычная алхімія, музыка, лайв-кампазітар, гонг-майстар Андрэй Сутогінас ладзіць жывы канцэрт архаічных інструментаў «Сімфонія X». Такое прадстаўленне ў канцэртным фармаце не мае аналагаў і ў Беларусі прэзентуецца ўпершыню. Андрэй Сутогінас выкарыстоўвае унікальную калекцыю інструментаў, сабраных са ўсяго свету. Адметнасць яго выступлення ў тым, што кампазітар стварае свае сімфоніі ў рэальным часе на вачах у гледача. Гэтыя творы нараджаюцца аднойчы і ніколі не паўтараюцца. Сёння ўвечары ў канцэртнай зале «Верхні горад» мінчане змогуць пачуць унікальны гонг 4 стыхіяў, які складае ў дыаметры 2 метры. Моноспектакль Ірыны Пашэчка «Жоўты заяц», які адбудзецца на сцэне Брэсцкай філармоніі, створаны паводле п'есы драматурга Наталлі Якушынай «Прамяне». Па сутнасці твор – гэта публічны дзённік, прысвечаны ўсім людзям, якіх лічаць дзівакамі. Гэта спектакль-дыялог з гледачом, які прапануе кожнаму больш пільна ўзірацца ў паўсядзённае жыццё, бо за імклівым рухам рэчаіснасці мы часам не заўважаем самага галоўнага. Калі угледзіцца, то многія рэчы набываюць зусім іншы сэнс, а нармальнасць ці ненармальнасць усяго толькі штампы. Далучайцеся да шчырай размовы сёння ўвечары ў Брэсцкай абласной філармоніі. Акурат гэтымі днямі распачала работу 6-я драматургічная лабараторыя. Натуральна, мы не маглі пакінуць па-за ўвагаю такую падзею і сустрэліся з кіраўніком Цэнтра беларускай драматургіі пры рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі Александром Марченко. Пагаварылі пра зараджэнне праекта, ягоныя мэты і дасягненні на гэты час. Добрый день, Александр. В 6-й раз открывает свои двери Международная драматургическая лаборатория. На фотографиях с предыдущей люди за длинным столом сидят, что-то обсуждают, что-то записывают. В этой что-то поменяется? Формат, он все-таки довольно уникальный, и нам его необходимо соблюдать. Основная его черта в том, что драматурги и режиссеры, встречаясь на лаборатории, озвучивают друг другу в общее пространство свои желания, как вот я бы хотел написать пьесу или поставить спектакль, который, и именно когда звучат эти желания, драматурги и режиссеры объединяются в пары. И затем уже пара на протяжении 5 дней работает над созданием текста на ту тему, которую они вместе выбрали. Поэтому это, конечно, неизменно. Но, во-первых, у нас разные люди принимают участие в лаборатории, во-вторых, время не стоит на месте. Тематическое поле, конечно же, меняется. Ну и еще очень много зависит от личности куратора. Вот в этом году это Павел Арье из Украины, когда-то это был Михаил Угаров, в прошлом году была Ярослава Пулинович. И, конечно же, в каждый раз куратор привносит свои методологические и тематические тоже воздействия. Сегодня пьесы, созданные в рамках лаборатории, украшают сцены наших театров. Когда создавался проект, вы рассчитывали на подобный результат? Конечно же, нет. И мне кажется, что сейчас в Беларуси не так много спектаклей по современной драматургии. Хотя, да, ситуация меняется в лучшую сторону, их становится все больше и больше. И мы надеемся, что вносим в свои лаборатории в это лепту. Ну и, кроме всего прочего, мы очень рады, например, тому, что в этом году на Международном Платоновском фестивале в Воронеже 6 читок будет по пьесам, авторы которых из Беларуси, и 2 из них как раз-таки написаны на нашей лаборатории. Похвастайтесь, за эти 5 лет чем может гордиться лаборатория? Пьеса «Это все она», написанная Андреем Ивановым, начала свое путешествие по различным сценическим площадкам. Из экзотики я бы отметил постановку этой же пьесы в Уругвае, например. Пьеса «Опиум», написанная на лаборатории несколько лет тому назад, была реализована в результате краудфандинга. Ощущение себя драматургом достаточно для того, чтобы стать участником лаборатории? Совсем с нуля, конечно, нельзя, потому что мы в рамках лаборатории не учим азам профессии, но при этом хочется сказать, что большинство белорусских драматургов не имеют специального литературного образования. То есть они по зову собственной души начали этим заниматься. А лаборатория — это скорее инкубатор, это такое место, где законцентрированное очень время можно сосредоточиться на задачах, которые есть уже внутри у человека. Когда ничто не отвлекает на протяжении 5 дней, и ты можешь думать только об этом. Хотя мы стараемся отбирать часть людей, которые уже сделали шаги в этой профессии, и часть людей, которые делают только первые шаги. У нас вот 6 драматургов в этом году, 4 из них — это люди, у которых уже есть за спиной шорт-листы как драматургических конкурсов, и 2 тех, которые только-только вот начинают. Спасибо, Александр. Желаем новых интересных открытий. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!